Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра цэрквы Хрыстовы. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Распавядзіце, калі ласка, пра евангельскую дэнамінацыю цэрквы Хрыстовы. Эта дэнамінацыя з'явілася ў 19 стагоддзі. Быў такі місіянер-прапаведнік Томас Кэмпбелл, які ў 1809 годзе пачаў такое служэнне, якое павінна было аб'яднаць усе евангельскія дэнамінацыі, ад лютэранаў да метадыстаў. І ў гэтым сэнсе ён ставіў сабе выразную мэту, што евангельская царква, прынамсі евангельская, яна павінна складаць вось адзінае цэлае такое. У яго такая была мэта, такая задача, і ён пачаў гэтае служэнне. З цягам часу з'явілася назва цэрквы Хрыстовыя. То бок цэрквы, якія абапіраюцца на біблійнае вучэнне, якія прапаведуюць поўнае евангелле, яны назваліся цэрквамі Хрыстовымі. У пэўным часе сапраўды яна аб'ядноўвала даволі значную колькасць вернікаў і дэнамінацыяў, але пазней поўні гэта ідэя не была рэалізаваная, хоць з іншага боку яна паслужыла таму, што адбываліся шчыльнейшыя стасункі паміж рознымі евангельскімі дэнамінацыямі. Таму часткова сваю ролю выканала. Цэрквы Хрыстовы на нашых тэрыторыях. Вельмі цікавы момант, што ў Беларусі ў час вялікае евангельскае прабуджэння з'явілася такая дэнамінацыя. Упершыню мы ў дакументах яе сустракаем 1928 год. У Кобрыне з'явілася царква Хрыстовая, і яна была даволі шматлікай на той момант, пастаянна расла. Праз нейкі час правялі аб'яднаўчы з'езд з розных мясцінаў Кобрыншчыны, сабралася 50 дэлегатаў. Гэта 1929 год. 50 дэлегатаў сабралася ад 28 цэркваў. І вось утварылася аб'яднанне цэркваў Хрыстовых у Польшчы, таму што заходняя Беларусь тады ўваходзіла ў склад Польшчы. І так з'явіліся цэрквы Хрыстовыя з цэнтрам у Беларусі. Чаму беларускі Кобрын стаў цэнтрам гэтай дэнамінацыі? Вось гэта вельмі цікавае пытанне, таму што сапраўды беларускі Кобрын, ён стаў цэнтрам дэнамінацыі цэрквы Хрыстовыя у Беларусі, у Польшчы, у заходняй Украіне, вось на тых тэрыторыях, якія ўваходзілі ў склад другой Рэчы Паспалітай. Чаму так сталася? Рэч у тым, што калі пачалася евангелізацыя на Кобрыншчыне, то людзі каяліся, людзі пачыналі чытаць Слова Божае, была вельмі папулярная Біблія, і людзі пачалі аб'ядноўвацца ў цэрквы. Гэта натуральны працэс. І праз нейкі момант, канешне, паўстала пытанне, а да якой жа дэнамінацыі, як гэтыя цэрквы будуць называцца. Было некалькі варыянтаў, там былі евангельскія хрысціяне і баптысты былі, таму што на той момант у 1923 годзе было аб'яднанне такое евангельскіх хрысціян і баптыстаў. На пачатку меркавалася, што гэта будзе такая назва, але праз пэўны час стала зразумела, што не ўдасца зарэгістравацца ў такім плане. А кіраўнік і першы пастар Кобрынскай царквы Канстанцін Ярашевіч, ён пакаяўся ў цэрквах Хрыстовых яшчэ ў Злучаных Штатах Амерыкі, і ён быў чалавекам, які быў вельмі блізка супрацоўнічаў з міжнароднымі цэнтрамі аб'яднання цэркваў Хрыстовых. І таму вось у 28 годзе было прынята рашэнне, што будуць называцца цэрквамі Хрыстовымі. І такім чынам Кобрын стаў важным усходнееўрапейскім цэнтрам гэтай дэнамінацыі. Раскажыце пра вядомых служыцеляў. Вось я ўжо пачаў пра Канстанціна Ярашевіча. Гэта можа быць самы вядомы служыцель. Ён нарадзіўся ў 1891 годзе у старой вёсцы. Гэта назва населенага пункту на Беласточчыне у Бельскім павеце. Паходзіў з сялянскай сям'і, аднак ён атрымаў вельмі добрую адукацыю ў ЗША. Паехаў у эміграцыю. У 1910 годзе пакаяўся, навярнуўся і закончыў адзін з такіх вядомых біблійных каледжаў, каледж Джонсона у Кноксвіле, гэта штат Тэннесі, і ў 1916 годзе пачаў пастырскае служэнне ў Злучаных Штатах Амерыкі, дзе арганізоўваў цэрквы, якія складаліся з выхадцаў з
тэрыторыі Беларусі. У 1921 годзе ён вярнуўся сюды, у Беларусі, пачаў прапаведаваць. Пачаў прапаведаваць у роднай вёсцы, пасля ў Берасці, ён жыў у Берасці на вуліцы Касцюшкі, 54. І пазней ён пераехаў у Кобрын, і ў Кобрыне ён правёў першае хрышчэнне. Першае хрышчэнне адбылося роўна 100 гадоў назад, 28 верасня 1924 году, якое правёў Ярашевіч у Кобрыне, і ад гэтага бярэ пачатак Кобрынская царква. У яго былі два такія вядомыя памочнікі, гэта Юрый Сацевіч і Ян Буковіч. Таксама былі вельмі вядомымі служыцелямі, абіраліся намеснікамі яго. У пэўным часе яны таксама узначальвалі аб'яднання церкваў Христовых, не толькі Кобрынскую царкву, але ўсё аб'яднання. Таксама быў ягоным памочнікам Даніла Ясько. Ён быў хрысціянскім паэтам, рэдактарам часопісу «Хрысціянскі саюз», які выдавала аб'яднанне церкваў Христовых. Андрусь, месца церкваў Христовых у вялікім евангельскім прабуджэнні. Церквы Христовыя займаюць значнае месца. Напрыклад, можна сказаць, што ў 1931 годзе ўжо было 48 церкваў Христовых, якія былі арганізаваныя на тэрыторыі Беларусі, толькі заходняй Беларусі. Гэта было больш за 6 тысяч вернікаў, толькі членаў церкваў. І гэта афіцыйная польская статыстыка. Мы, значыць, можам меркаваць, што іх насамрэч было больш. Але не толькі колькасна. Мы павінны сказаць, што арганізацыя распаўсюду Бібліі. Яны распаўсюджвалі Бібліі і давалі справаздачы. Гэта тысячы Бібліяў. Арганізацыя самых розных хрысціянскіх імпрэзаў, біблійных школаў, летнікаў і так далей. Для евангелізацыі беларускага народу яны зрабілі вельмі шмат. Выдавалі свой часопіс «Хрысціянскі саюз», дзе апісвалі тыя падзеі, у якім яны адбываліся. Яны супрацоўнічалі з баптыстамі, напрыклад, з Дзекуцьмалеем. Было шчыльнае супрацоўніцтва. І нават польскія ўлады пісалі, што фактычна няма сутнаснай розніцы паміж церквамі Христовымі Ярашевіча і баптыстамі Дзекуцьмалея. Гэта фактычна тыя самыя вернікі. Мы можам па гэтым меркаваць аб іх тэалогіі, аб іх статуце. У статуце, дарэчы, было так і запісана, што кожны хрысціянін павінен клапаціцца пра гісторыю і культуру роднага краю. Таму яны вывучалі гісторыю культуры роднага краю. І, напрыклад, царква ў вёсцы Талькава Антопальскай гміны Кобрынскага павету, яна была беларускамоўнай, гэта запісана ў дакументах. Таму мы можам сказаць, што важнае месца займалі. – 2024 год у гісторыі церкваў Христовых юбілейны. Стагоддзя служэння на нашых землях і добры прыклад плённай актыўнасці. Канешне, назва дэнамінацыі пачэсная, але не новая. Прыгадваю дзеі 11 раздзел «Горад Антыёхію». Там веруючыя упершыню сталі называцца хрысціянамі, людзьмі, якія сэрцам належаць Хрысту. Каб так і сёння сталася, неабходна дазволіць Господу валадарыць у нашых церквах, асяродку хрысціянскай культуры. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!